І працяг тэмы крок да наладжвання дачыненняў з захадам адмена смяротнага пакарання. За гэта 18 тысяч подпісаў на рукі кіраўніка Беларусі перадала праваабарончая арганізацыя «Міжнародная амністыя». Збіралі подпісы валанцёры, а свае галасы аддалі людзі ў розных краінах свету – ад Бельгіі да Ганы. Адказ з адміністрацыі прэзідэнта чакаецца праз месяц. Что робить международная супольность? Имкнется не пропынить тиск, как Беларусь приняла мораторий на смиротное покарание с прицелом на полную его отмену. Беларускія праваабаронцы мяркуюць, што пытанне смяротнага пакарання ў Беларусі справа палітычная. І калі гэтай праблемы не замоўчваць, то рана ці позна яна будзе вырашаная. Мы рашуча выступаем супраць смяротнага пакарання і таксама гаворым пра тое, што на гэтую праблему, якая засталася адзінай у Еўропе, звяртае ўвагу ўвесь свет. За 25 гадоў у Беларусі вынеслі і выканалі 400 смяротных прысудаў. Памілаванне ад кіраўніка краіны атрымаў толькі адзін асуджаны.